Прачнуцца ў вольнай краіне і будаваць новую Беларусь без Лукашэнкі. Гэтая мара сёння аб'ядноўвае мільёнаў беларусаў. Тых, хто з'ехаў, тых, хто застаўся на ўмоўнай волі ці седзячы за кратамі. Сённяшняй маёй суразмоўніцы пашчасціла ўжо аднойчы прачнуцца ў вольнай краіне, свабоднай ад камуністычнага рэжыму, супраць якога чэхі змагаліся больш за 20 гадоў. Мне было б вельмі прыемна дажыць да часу, калі людзі ў Беларусі будуць свабоднымі ад узурпатарства Лукашэнкі, а таксама імперыялістычнай Расіі. Я мару пра гэта і жадаю гэтага людзям у Беларусі. Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Я Марыя Вайтовіч. Побач са мною актывістка, падпісанка Харты 77, заснавальніца ініцыятывы «Пражскія маткі» і іншых сацыяльных праектаў Яраміла Ёнова. Прывітанне, Яраміла. У папярэдніх нашых інтэрв'ю з Прагі, а мы знаходзімся з вамі ў Прагі, у Скаўскім інстытуце, ў самым цэнтры горада, мы ўжо вам распавядалі пра розных чэшскіх дысідэнтаў, слухалі пра тое, што кажуць мужчыны, пра падзеі пражскай вясны, пра падзеі 89-го года, так, пра аксамітную рэвалюцыю. Сёння мы пачуем з вамі жаночы голас і позірк на тыя падзеі, пачуем пра тое, як таксама адраджалася жыццё у Чэхіі, ужо вольнай Чэхіі пасля камуністычнага рэжыму. Спадарні Ярамілы, я упэўнена, што актывістам чалавек не становіцца так проста. Распавядзіце, калі ласка, як дзяўчына, якая нарадзілася ў такой вось сям'і, у сям'і чыноўнікам, якія былі у камуністычнай партыі, стала актывісткай, падпісанкай Харты 77. Вы нарадзіліся ў такі складаны пасляваенны перыяд, таксама было нейкае жыццё, вашае дзяцінства прайшло ў гэты час. Пасля была аксамітная рэвалюцыя, вы таксама засталі вось гэты 89-й год. Што было ў тыя часы, ў часы вашага дзяцінства? І як вы думаеце, што на вас паўплывала? Па шчырасці, у маім выпадку зрабіцца актывісткай было зусім нескладана, бо я расла у вельмі ідэалістычнай сям'і. Да 1968 года мае бацькі сапраўды былі камуністамі. І як шмат у каго з інтэлектуалаў яшчэ да Другой сусветнай вайны, у іх былі левыя погляды. І пасля таго, як мы засталіся без якіх-небудзь саюзнікаў, а наш тагачасны прэзідэнт Беніш адмовіўся ад далейшай барацьбы супраць гітлераўскай імперыі, přímo proti německé říši hitlerovské, tak rodiče z toho zklamání měli pocit, že jediná naděje je vlastně v tom камуністычнай Расіі. У іх было ідэалістычнае ўяўленне. Але нас родичи ад самага маленства, нават у 50-х гадах, якія былі самымі горшымі і жорсткімі, бацькі вучылі нас не хлусіць і не баяцца казаць, што думаем. Co si myslíme. Vlastně to moje Моё дзяцінства было вельмі гарманічным, і я не надта каб адчувала варожасць у грамадстве, бо расла ў асяродку сваёй сям'і і блізкіх сяброў сваіх бацькоў. А гэта было адкрытае грамадства. І ўсё ж я памятаю, як аднойчы прыйшла да сваёй аднакласніцы. Přišla do rodiny mé spolužačky ze základní školy. Жила ў малюпасенькай кватэрцы, там была толькі кухня і адзін пакой. Яны жылі на Жышкаве, які
тады быў рабочым раёнам. А пры гэтым абое бацьку мелі вышэйшую адукацыю. Падчас вайны яе тата служыў у брытанскай авіяцыі. І толькі пазней я даведалася, што праз гэта яе бацьку прымалі толькі на некваліфікаваную працу і жылі яны у вялікай беднасці. З часам я ўсё больш і больш усведамляла, што доступ да якой-небудзь інфармацыі з-за межжа, ды нават і пра падзеі ў краіне быў абмежаваны. Калі я пачала чытаць газеты гадоў у 10, мяне здзівіла, як бацькі могуць такое чытаць. Гэта была поўная бязглуздзіца. Ні пра што. Катастрафічнае нудоце, пустыя фразы, клішэ. Тое самае з тэлебачаннем. Калі ў 60-х гадах з'явіліся тэлевізары, бацькі адмовіліся яго купляць, бо казалі, што там усё адно нічога не паказваюць. Інфармацыйная блакада ды дэфіцыт былі вельмі заўважнымі. У 60-х гадах, калі мы з маёй адзінай сястрой, якая была на 3 гады старэйшай, пачалі тое-сёе разумець, а інфармацыя рабілася больш даступнай, мы з жахам даведваліся, напрыклад, што сярод усіх краін сацыялістычнага блоку у Чэхаславаччыне было прысуджана да смяротнага пакарання найбольш апанентаў рэжыму, часам нават уяўных апанентаў. Гэта было жудасна. Тут пакаралі смерцю нават вядомую юрыстку і палітыка Міладу Горакаву. Мы даведваліся, як праследавалі людзей, прапрацоўныя лагеры. Гэта быў шок. Магчыма, не раптоўны, бо ўсё гэта выяўлялася паступова, але ў той жа час 60-е гады былі радаснымі ад таго, што грамадства адкрывалася, у тым ліку і ў культуры. Некалькі гадоў да 1968 года сапраўды цалкам знікла цэнзура. А потым здарыўся 1968 год. Я выехала на захад непасрэдна перад жніўнем 68-го. Я поехала на канікулы працаваць няняй у Вялікабрытанію, глядзець дзяцей. І калі ў Чэхаславаччыну увайшлі войскі варшаўскай дамовы, калі праз нейкі час аднавілася тэлефонная сувязь, тата патэлефанаваў мне і сказаў: «Усё, што я рабіў з 45-го года, было памылкай. Рускія ніколі нас не адпусцяць. Заставайся там». Але я была так выхована, што лічыла, што мушу вярнуцца і змагацца за свабоду. Калі аднавілі авіярэйсы, рэвалюцыя ўжо скончылася. Takže jsem se vrátila a Я вярнулася і вырашыла жыць на ўскраіне грамадства. Я скончыла эканамічны універсітэт, бо гэтага хацелі бацькі. Гэта мне не зашкодзіла, таму што пасля першых 2 курсаў, якія былі цудоўнымі, бо там заставаліся выдатныя выкладчыкі з 1968 года, нам забаранілі ўсе гуманітарныя прадметы, і мы вывучалі адно – матэматыку і статыстыку. Мне гэта давалася лёгка. Я любила гэтыя прадметы і не мусіла асабліва старацца. Вольны час я бавіла са студэнтамі з розных ВНУ па барах, дзе мы дыскутавалі.
až taky několik z nás, Некаторых з нас, třeba напрыклад, майго hocha, s kterým jsem тагачаснага tehdy хлопца, chodila, затрымалі. задrželi a Тады já jsem si я říkala, думала, што больш так яго не to ўбачу, už asi што ён neuvidím, паедзе to ў pojede na Сібір. Сибір, а Тата тата мне mi на říkal, гэта сказаў: neboj, не бойся, 50 50-е лет гады jsou прайшлі. pryč. Я патэлефаную Я ў заволала голас до «Голосу Амерыкі Америки» ці на nebo do радыё Svobodné Свабода, Evropy і праз пару a дзён za 2 dny ho ён máš будзе doma. дома. Takže to ještě dopadlo dobře. A Усё spolu скончылася добра. S tímto kamarádem a tehdy teda mým milým. І разам з гэтым хлопцам jsme мы začali пачалі přepisovat перапісваць třeba ліст Havlův Václава dopis, Гавела Густаву Gustavu Гусаку. Husákovi, ale to už byla Byl vlastně... počátek 70. to bylo godů. letech. To už byl začátek 70. let. Ale jenom chci říct, tak pozvolna jsem došla Так k té я chartě, поступово protože падышла да харты. tehdy mým partnerem byl Тады маім Jiří партнёрам Dinsbier, быў což Іржы byl Дынсбер, які пасля 91 90. года nebo быў 91. міністрам roku замежных спраў. ministr zahraničních věcí a ten patřil vlastně Ён належаў do toho да ядра jádra харты. charty, Ён byl быў to kamarád сябрам Václava Vácлава Havla Гавела і jiných, іншых будучых budoucích хартыстаў, chartistů, kteří se якія podíleli ўдзельнічалі na ў té tvorbě стварэнні toho гэтага dokumentu. дакумента. A ten v prosinci У 76 mi снежні řekl, 76-го Jaro, ён сказаў podívej мне: se tady na Яра, tenhle ten паглядзі text, на гэты тэкст. jestli Калі se ён ti табе zdá, спадабаецца, ваша tak сям'я byste таксама to могла mohli б v яго rodině taky падпісаць. podepsat. Mě to Для naprosto мяне гэта было vyhovovalo. вельмі Já jsem to nebrala дарэчы, úplně čistě jako бо я politický akt, успрымала ale гэта právě tu možnost не як палітычны dožadovat акт, se а як магчымасць uskutečnění патрабаваць realizaci рэалізацыі těch законаў, zákonů, které naše republika прыняла. přijala. Вось перыяд 68 по 89 год ён на мой позірк вельмі нагадвае той час, у якім жывуць беларусы сёння. Спачатку была такая спроба абараніць сваю краіну, так была барацьба за незалежнасць, пасля доўгія гады акупацыі. Мне здаецца, што гэта вельмі важна пачуць вось беларусам, якія нас глядзяць і слухаюць сёння з Беларусі, асабліва неяк так падтрымаць гэтай гісторыі, так? Што адчувалі чэхі ў той час, як увогуле ішло жыццё, усё было падпольна, ці была нейкая апатыя, можа, нічога не хацелася ўжо рабіць, так? Як людзі прачыналіся зноў, вось, ці была вера ў тое, што ўсё ж такі камуністы сыйдуць і не будзе гэтага рэжыму. Если dovolíte, я bych se Калі ještě можна, vrátila я б хацела вярнуцца не толькі да перыяду 68-га, 70-х, 89-га гадоў, а да перыяду пасля 48-го года, калі на выбарах, відаць, сапраўды перамаглі камуністы. Тады супраціў насамрэч праяўляўся. Учора я паглядзела ў інтэрнэце, гэта сапраўды працягвалася толькі да 53-го года, калі камуністы ізалявалі і апанавалі грамадства. Ужо ў 48-м годзе, калі 5000 студэнтаў ВНУ пайшло на Пражскі град да прэзідэнта, таму што яны не хацелі, каб да ўлады прыйшлі камуністы. У 53-м годзе нават у горадзе Плзень было рабочае паўстанне супраць рэжыму. Тады акурат праходзіла грашовая рэформа. Камуністы казалі, што нічога не зменіцца. І ўсе, у каго былі ашчаджэнні, у 53-м годзе засталіся без грошай. Нават у правінцыі аперавалі групы супраціву, і чэшскія скаўты здзейснілі спробу перавароту. Усіх пераследавалі, арыштоўвалі, вязнілі. Я думаю, што перыяд ад 68 да 77 года быў не такім цяжкім і небяспечным, як цяпер для вас, беларусаў. З 68-го года тутэйшы рэжым ужо паціху згасаў. Tak jakoby trochu dohasínal. Myslím, že
co se týče té Что atmosféry ve тычыцца společnosti, атмасферы ў грамадстве, завладла тут панавала главная нейкая апатыя, апатыя, že to nemá адчуванне, cenu. што няма А опять, сэнсу як в нічога роце, рабіць. Зноў, як у 39 наше годзе, веденні, нашыя ўлады, урад і влада, прадстаўнікі а teda адзінай i камуністычнай przedstawiciele партыі tej не jedinej спраўдзілі vlastne чаканні, хоць увесну komunistické strany 68-го zklamali, выглядалі přestože se такімі jevili рашучымі. tak stateční v tom jaru 68 a všichni, když se vrátili І z ўсіх, Moskvy, хто вярнуўся з Масквы, акрамя доктара Крыгла, згадзіліся з акупацыяй vlastně na tu і okupaci прынялі a яе. І přijali. народ падумаў, Národ si vlastně Znovu nám řekl, zradili, tak i tentokrát sensu jsme nemá. zrazený. Nemá to smysl. A to bylo veľmi, veľmi smutné. Гэта было вельмі přece jenom mezi сумна, mládeží, але сярод моладзі ўсё ж Zůstávala заставалася пэўнае імкненне snaha нейкім чынам супрацьстаяць рэжыму. proti tomu І režimu a самай úplně радыкальнай, nejradikálnější I, já bych a řekla сказала, bych až самай nejstrašidelnější жахлівай спробай bylo была ахвяра Яна Jana Палаха, Palacha, který si právě який tu apatii бачыў гэтую uvědomil апатыю a chtěl і ten хацеў národ абудзіць zburcovat. народ. A to opět vlastně Але zburcovalo абудзіў, на zase жаль, jenom bohužel хіба na на pár пару dní дзён. studentstvo, které na ten pohřeb šlo Студэнты, якіх а, на пахаванне прыйшлі тысячы, праходзілі па празе з транспарантамі. Пазней на тых фотаздымках я знайшла свайго будучага мужа. Dalšího manžela v tom průvodu. A to bylo opět ale Гэта takové зноў jako быў кароткатэрміновы ўздым, a pak se celá ta společnost а потым buď to усё грамадства або stáhla do закрылася ў sebe сабе a do і ў rodin, сем'ях, anebo se або якісь-небудзь якія-небудзь ініцыятывы адбываліся не тое, каб у андэграўндзе, але ў падполлі. v undergroundu, ale v podzemí to bylo, protože underground se spíš u nás vžilo pro Андэграўндам у нас называлася група моладзі, якая цалкам адмаўлялася ад удзелу ва ўсім. Všeho a většinou to Збольшага гэта nebyly, былі, což neodsuzuji хоць я, samozřejmě. вядома, гэта не асуджаю, нават наадварот, але збольшага гэта былі людзі, якія адмовіліся нават ад адукацыі і жылі аўтэнтычным жыццём, гралі музыку, якую хацелі. Například byla založena Напрыклад, быў заснаваны гурт Plastic People of the Universe, Гараж, DG307. D307. Было їх власне Іх было шмат, І в тих нават у 60-х 60-х годах, але по пасля 68 1968 года гэта сапраўды стала падпольнай андэграўндавай культурай. Byla to společnost velmi zajímavá, velkou Гэта roli была tam вельмі цікавая супольнасць. Вялікую ролю там граў Іван Гіроус, якога мы ўсе называлі Магор, то бок вар'ят, бо ён сапраўды быў вар'ятам у найлепшым сэнсе слова. Абсалютна неўтаймуным, але ён быў адукаваным чалавекам, гісторыкам мастацтва. Tu skupinu jaksi vedl a vždycky se organizoval Ён нейкім чынам кіраваў усёй гэтай групай, арганізаваў нейкія фестывалі па вёсках. Спачатку гэта было быццам легальным, але паступова, калі рэжым высветліў, што гэтыя людзі незалежныя, неізаляваныя,
прыкладаліся намаганні для таго, каб людзі жылі ізалявана ў сваіх сем'ях, куплялі свініну, піва, елі кнедлікі з капустай і рабілі сабе лецішчы з крадзеных матэрыялаў. Тут было такое хобі – красці казённую маёмасць і будаваць сабе хаткі. Takže Калі абагуліць, дык большасць грамадства, на жаль, была апатычнай. І гэта была не толькі апатыя. A nebyla to jenom Закрадаўся і страх, які ўзнікаў ад недахопу упэўненасці ў сабе. Я думаю, што віна за гэта ляжала не толькі на грамадстве. Ужо другі раз кіраўніцтва краіны здавалася, і людзі ведалі, што за імі ніхто не стаіць. За sebou nikoho nemají. A teď k té otázce, jak vlastně bylo možné Што тычыцца пытання, як магчыма было што-небудзь ініцыяваць. Было zvláštní, že přestože nebyl internet, што хоць і не было інтэрнэту, фейсбука, людзі, якім трэба было даведацца пра штосьці, заўжды даведваліся. Гэта было дзякуючы таму, што Чэхаславаччына, як і Беларусь, даволі малая краіна, і сябры нашмат болей фізічна сустракаліся, чым сёння. Takže ty zprávy, ty se šířily ani ne po telefonu. Навіны распаўсюджваліся нават не па тэлефоне, бо па тэлефоне нельга было нічога казаць. А фізічна людзі перадавалі інфармацыю праз сяброў, а потым нешта арганізоўвалі. Ці то культурную імпрэзу, ці то палітычную суполку. Podnik nebo nějaké politické uskupení. Pak tu byly iniciativy na ochranu životního prostředí. Таксама былі ініцыятывы па ахове навакольнага асяроддзя. Do jisté míry tolerovány. Гэтыя ініцыятывы ўлады да пэўнай ступені талеравалі, бо рэжым уважаў, што ахоўваць кветкі і жабак не вельмі цікава. Але ініцыятыва, з якой я пазнаёмілася ў сувязі з хартыяй праз аднаго хартыста, гэта была маці, у якіх з'явілася ідэя, яны хацелі ўзяць назву «Пражскія маці». І калі я з імі пазнаёмілася, наступалі ў тым, што тут сапраўды няма чым дыхаць. Як з палітычнага, так і з экалагічнага гледзяшча, таму што паветра было сапраўды вельмі забруджанае. Мае дзеці тады былі маленькімі, у мяне іх трое. Яны былі дашкольнікамі. Калі наступала восень, прыходзіў адзін смог за другім, асабліва ў рэгіёнах, дзе была цяжкая прамысловасць і вуглездабыча. Ostatně to je jenom malinká odbočka s těmito Суполкай Мацяры я сустрэлася так, што той хартыст, брат дзвюх заснавальніц Тэрэзы і Андулы Градзілкавых, быў эколагам паводле адукацыі. І калі я ад роспачы і бяссілля арганізавала петыцыю за атрыманне інфармацыі пра якасць паветра, ён сказаў мне: «Яра, мае сёстры робяць тое ж самае. Аб'яднайцеся». Так я сустрэлася з іншымі жанчынамі. У нас быў абсалютна аднолькавы погляд. У траўні
тады мы, магчыма, яшчэ не былі знаёмыя, гэтая суполка арганізавала ў празе дэманстрацыю, што тады было фантастыкай. Скажыце, калі ласка, ці сачылі вы за пратэстамі ў Беларусі ў 2020 годзе? Што вы думаеце пра жанчын, якія выйшлі, напрыклад, падтрымаць беларусаў пасля таго, як шмат каго з беларускіх палітыкаў і людзей пасля першых маршаў таксама спроб пратэсту затрымалі, вельмі жорстка затрымлівалі. Ці ведаеце вы Святлану Ціхановскую, ці сочыце за ёю, што пра яе думаеце, вось жанчына, якая, нягледзячы на ўсю сітуацыю, нягледзячы на тое, што яе муж ужо доўга сядзіць за кратамі, яна застаецца моцнай і прадстаўляе дэмакратычную Беларусь за мяжой сёння. Já tu ženskou revoluci v Bělorusku, a nejenom já, velmi obdivuju. Не толькі я, Nevím, jestli tohle to вельмі by захапляюся беларускай жаночай рэвалюцыяй. Не ведаю, ці здолелі б гэтак жанчыны ў Чэхіі. Гэта было штосьці неверагоднае. Не толькі палітычная сцэна сачыла за гэтым. Мяне вельмі прыемна здзівіла, што культурная сцэна таксама сачыла. Было жаданне публікаваць творы беларусак. Памятаю si, že Памятаю, што былі месяцы, калі ў гарадскіх тэатрах Прагі распаўсюджвалася такая брашурка з лагатыпам з чырвонымі вышыўкамі. Гэта мелася звярнуць увагу на жаночы элемент рэвалюцыі. Na tu ženskou složku té revoluce. A to bylo... Гэта былі не толькі неверагодныя і вартыя захаплення падзеі, яны мяне вельмі кранулі. Я думаю, што мы, калі казаць агулам, не такія гераіні. У нас такога не было. Jestli mohu generalizovat takové frajerky, že toho se tolik tady mezi námi nestalo. Možná, že kdyby více mužů Магчыма, калі б у 68-м або ў 77-м пасадзілі больш мужчын, жанчыны б падняліся. Takže by se ty ženy jaksi Але vzbouřily. сітуацыя ў той час была сапраўды крыху лагоднейшая. Хоць для актывістаў яна зусім не была лагоднай. Pro ty aktivisty to часам было вельмі цяжка, нават небяспечна для жыцця. A co se týče Světlany, tak tu nesmírně obdivuju. А што тычыцца Святланы, я ёй бязмежна захапляюся. Перадусім за яе ўпэўненасць у сабе. Думаю, што нам, чэхам, асабліва жанчынам, бракуе ўпэўненасці. Цяпер я ўжо крыху навучылася гэтаму, але калі мне трэба было выступаць перад людзьмі, я трымцела, у мяне знікаў голас, моцна білася сэрца. А калі Святлана выступала тут, на кампе, на Малай Стране, дзе я таксама была, яна была такой упэўненай, пераканаўчай і цвёрдай, што яна магла без праблем быць хоць дырэктаркай усёй планеты. У нас гэтага крыху бракуе. Trochu postrádám. Takže to velmi obdivuju, že to rozhodnutí Я вельмі захапляюся тым, pokud што měla калі ў яе былі нейкія апасенні ці сарамлівасць, якія, прынамсі, у нас тыповыя для жанчын, ім непрыемна быць занадта бачнымі. Яе рацыянальнае рашэнне пераважыла нават страх за дзяцей і за сям'ю. Я гэта вельмі высока цаню. Я хацела, каб мы, чэшскія жанчыны, таксама мелі такую рысу. To bych přála nám, českým ženám, abychom to taky měli. Мае знаёмыя чэшкі, яны яскравыя феміністкі. Таму, магчыма, мне здаецца, што Чэхія такая даволі феміністычная краіна.
ці было так заўсёды, як, напрыклад, мужчыны ставіліся да жанчын падчас пратэстаў, падчас аксамітнай рэвалюцыі, ці былі нейкія лідаркі, каго вы можаце ўзгадаць? Já jsem se tak trošku pousmála, když jste se ptala, jestli Я крыху усміхнулася, калі вы спыталі, ці праўда, што ў нас было шмат феміністак і што мы феміністычная краіна. Адназначна не. Rozhodně ne. Feminismus do dneška. Фемінізм дагэтуль мае вельмі дрэнную рэпутацыю у майго пакалення і у сярэдняга пакалення. Také. Je to spíš, шмат у каго з мужчын малодшага пакалення. Taková Я б сказала intelektuální напаўжартам, žen, které jsou velmi výrazné. інтэлектуальнае вычварэнне жанчын, якія вельмі выразныя самі па сабе. Co se týče minulosti, třeba Што тычыцца мінулага, в том uskupení дык у суполцы вакол Харты 77 převažovali muži. пераважалі A мужчыны převažovalo i takové to і меркаванне, ta představa, že ženy mají dělat што жанчыны takové мусяць ствараць тыл, ствараць мужчынам асяродак, каб яны маглі змагацца. Mohli bojovat. Náš táta se tomu... Мой тата бадай быў феміністам, бо часам ён кпіў з гэтага яшчэ ў маім дзяцінстве. Ён казаў, у нашай сям'і падзел такі. Я займаюся важнасцю пазіцыі Чэхаславакіі стасовна Китая, Чанкайшы, а мама займаецца бязглуздзіцай. Пакупкі, клопат пра сям'ю, заробкі, выхаванне дзяцей, школьныя заданні. Усялякія глупствы, праўда? Ён, вядома, казаў гэта з іроніяй. Тым не менш, былі выбітныя жанчыны, але ў нашым грамадстве яны сапраўды былі выключэннямі. Да іх належалі афіцыйныя прадстаўніцы Харты. Сярод іх было даволі шмат жанчын. Усе яны былі вельмі актыўнымі. Напрыклад, Дана Немцава, якая была з каталіцкага асяродку, Петрушка Шустрава, яны абедзве былі прадстаўніцамі. Пісьменніца Эва Кантуркова, Здена Томінова, Вера Роубалова, Ганна Шабатова. Takže найменей 7, але іх было больш, напэўна. Вельмі актыўнай была, напрыклад, Зіна Фройндова. Яе вельмі моцна пераследавалі, на яе некалькі разоў напалі, нават уварваліся дадому. Гэта было жахліва. Актыўнай была і Каміла Бендава, якая дакладна не назвала сябе феміністкай. Сям'я Бендаў была вельмі актыўнай. Вацлаў Бенда таксама быў прадстаўніком. Яна матэматык, ён быў філосафам, яго ўжо няма. Я думаю, што сям'ёй ідэалагічна кіравала Каміла, але яна ў той жа час паводзіла сябе як каталічка, якая стварае сямейны тыл. Што праўда, яна не сядзела ў турме і не выступала публічна. Гэта было разумна, бо ў іх было шмат дзяцей. Яны вырашылі, што нехта мусіць застацца ў сям'і і зарабляць грошы. Тым не менш, тым, хто стварае ідэалогію і ідэі, выступаў Вацлаў Бенда. Але я думаю, што палітычна і арганізацыйна Каміла мела вялікую вагу. У астатнім мужчыны крыху, нават у маім выпадку, думаю, таму ў мяне было столькі шлюбаў. Я была ў партнёрскіх і жыццёвых стасунках з 3 мужчынамі. У мяне 3 дзяцей,
Ani jeden nedopadl, Ніводны з гэтых teda ani jeden ten стасункаў vztah не nedopadl скончыліся dobře. добра. A myslím si, І že to bylo я hlavně думаю, kvůli што tomu, прычына že jsem byla перадусім у тым, samostatná. што я была A všichni muži, самастойнай, když se se і mnou ўсе гэтыя rozcházeli, мужчыны, калі так říkali, разыходзіліся «Ну, са мной, казалі, ты мне к я табе ничему не патрэбны, потребуешь. у Ты цябе máš na пра všechno ўсё vlastní ёсць názor». сваё A já меркаванне. jsem říkala, ano, to Я mám. казала, так, Я ёсць, не мам але ты мне патрэбны нázору, не я дзеля цябе просто меркавання. мілую. Я цябе проста кахаю, але то ім але не ім стачило. гэтага было мала. Asi jsem, prostě jsem to s těmi Відаць, я muži не ўмела зайграць neumela так, zahrát каб tak, яны былі aby oni mi адданымі byli мне tak так, як oddanými, я ім. jako Магчыма, я. я проста Možná, že брыдкая jsem byla баба, ženská, не já ведаю. Takže myslím si, že Іржы Дынсбір, мой першы партнёр, казаў: ten môj я první зусім životní не partner супраць тваіх актыўнасцяў і no ja ініцыятываў. vůbec nemám nic proti tvým aktivitám, Ён казаў iniciativám. гэта нібыта жартам, říkal але to jako насамрэч zlegrac, ale v так і podstatě to думаў. myslel Калі ты vážně. будзеш рабіць Když усё budeš па všechno гаспадарцы, dělat тады doma, займайся чым tak si můžeš хочаш. dělat, co chceš. Venku. Ale on Я byl, не abych буду ho на яго nepomlouvala, узводзіць protože паклёп, doufám, že спадзяюся, je tam, што a ne tam. ён там, а не там Že ён нават sa mnou пялюшкі са вешал мной і вешаў пленky, сушыць a і koupal купаў Крыстыну, і маючы a dával ўжо mi, некалькі už дзяцей měl з několik іншымі dětí s жонкамі, jinými manželkami. даваў мне парады. Dával mi rady a na své poměry І byl для свайго vlastně асяроддзя, у якім як ён быў выхаван, выхоўваўся, зусім не як феміністычным, сім ён быў у феміністычны, прынцыпе tak выключэннем. vlastně byl výjimkou. Jinak ti muži, jak si Астатнія мужчыны očekávali, чакалі, што že жанчыны ženy будуць будуць všechno, рабіць усё, а а пак у teda mají астатнім ту у іх свабоду. будзе свабода. jenom některé Толькі ty ženy to некаторыя dovedly жанчыны překročit, здолелі jako пераступіць byla праз třeba гэта, ta такія Dana як Němcová. Дана Немцава. A І ta, я таксама не Taky nevím, ведаю, jestli by se ці byla, назвала б bývala яна nazvala сябе feministkou. феміністкай. Ale Гэта to была byla святая жанчына, svatá žena, сапраўды. opravdu. A jejich Іх domov дом vlastně быў домам для byl ўсіх. domovem Хто pro všechny. Tam, папрасіўся kdo пераначаваць, požádal o быў přespání, прыняты. tak byl přijat. To Мы jsme жартам říkali казалі, z жывот legrace, е вечны, život жыццё je вечнае. věčný. Když Калі se to гэта напíše, напісаць, дык tak je гэта to život жыццё je на v Ечнай, з Ечная вялікай з Е. veľkým А Ё, Ечна což je гэта ulice, вуліца, kde bydleli дзе жыла Němcovi. сям'я немцаў. Ale А taky, так že život жыццё je věčný, вечнае, бясконцае. Гэта была nekonečný. цудоўная гульня словаў. Takže to byl takový krásný dvojsmysl, jako život je Жыццё věčný z вечнае toho з багаслоўскага пункту гледжання, а таксама з таго гледзяшча, А што там у a іх také z было toho жыццё. pohledu, Гэта že была život, вельмі tam byl život далікатная, prostě. A to byla адукаваная velmi jemná жанчына. paní, vzdělaná. Asi tak. Ale dokonce Dana Němcová Дана Немцава byla uvězněna, нават сядзела ў přestože турме, byla dost хоць nemocná была досыць хворай і мела, měla яна ўжо zemřela, памерла, nebo má ці мае stále 7 má дзяцей. 7 dětí a vlastně 6. Дакладней 5, таму што двое памерлі. Старэйшыя дзеці клапаціліся пра меншых, калі Дана Немцава была ў турме. Але інак У астатнім на тым маткі з се аж маці так моc рэжым нетрауфалі не ані абыходзіўся Петрушку так жорстка, Шустраву, ktorá bola нават veľmi з Петрушкай Шустравай, якая Так была та- вельмі актыўнай. byla jenom zadržována, Яе затрымлівалі, але потым neseděla, адпускалі. jak říkáme, ve vězení. Вось, дарэчы, а што было вам пасля падпісання харты 77? Ці была нейкая рэакцыя вось на гэта ўсё? Po tom podpisu charty okamžitě Пасля подпісу následovala харты nemožnost імгненна nechat se стала zaměstnat. немагчымым Já jsem знайсці naštěstí працу. byla На шчасце, na mateřské я ў dovolené той v té час době, была ў дэкрэце. ale ti, kteří Але podepsali тыя, chartu, хто падпісаў tak хартыю, brzy o хутка zaměstnání ve засталіся svém без працы oboru па přišli спецыяльнасці. a mě dokonce Аднаго за později руку нам на že траіх nám дзяцей jeden не plat хапала, nestačil але na 3 пазней děti, я не tak mě магла nechtěli ўладкавацца zaměstnat нават ani jako uklízečku. прыбіральшчыцай. Jsem byla na několik měsíců zaměstnaná Аднойчы jako uklízečka v Я некалькі nemocnici. месяцаў працавала А тут прыбіральшчыцай у бальніцы. На гэтую працу мяне з прыхільнасці да дысідэнтаў узяў галоўны лекар аднаго аддзялення вялікай бальніцы.
Takže hlavně bylo Магчымасць уладкавацца была галоўнай праблемай. Шмат хто з актыўных людзей жыў пад пастаяннай пагрозай, што іх затрымаюць ці пасадзяць пад бесперапынным сачэннем. Я памятаю, як калі я была цяжарная трэцім дзіцём, мы з мужам шпацыравалі па парку на малай стране, на кампе. За намі сачыла тайная паліцыя. Перш чым мы дайшлі дадому на Вінаграды, змянілася 7 машын. To bylo takové jako demonstrativní. Kali ja išla наприклад по каву, яны спыняліся, выходзілі з машыны. Часам хтосьці ішоў за намі. Гэта было звыкла. Яны прыходзілі да мяне і потым. Калі са мной разышоўся першы партнёр, і я каля 2 гадоў жыла адна. Яны прыходзілі дадому і пастаянна патрабавалі, каб я ім казала, хто што казаў, хто што думаў. Але я атрымала падрыхтоўку ў сваёй сям'і. Калі я нарадзіла Крыстыну, акурат пачалі затрымліваць хартыстаў. Мама прыйшла пад вокны радзільні. Тады наведвальнікаў у радзільню не пускалі і крычала: «Яра, тата ў Рузыне, гэта турма, і прасіў табе перадаць, што да цябе прыйдуць, але ты ім нічога не кажы, бо табе гэта ўсё адно не дапаможа». Таму, калі мне задавалі пытанні, я трымалася гэтага прынцыпу. Я казала: «Прабачце, мне вельмі няёмка, але я адмаўляюся даваць паказанні». А калі мяне выклікалі на допыт у пастарунак, я брала з сабой дзяцей. Яны заўжды пужаліся і пыталі: «Чаму вы прыйшлі з дзецьмі?» А я казала: «Яны паслухмяныя. Дайце ім паперу і алоўкі, і яны будуць маляваць». Я баялася, каб мяне не разлучылі з дзецьмі. Я не хацела шантажаваць іх гэтым, але і адлучыцца ад дзяцей я таксама не хацела, бо калі б яны мяне сапраўды затрымалі, што будзе з дзецьмі? Я ведала, што мае сябры-хартысты паклапоцяцца пра іх, але ж калі я на допыце, а яны пра гэта не ведаюць, дык не змогуць ім дапамагчы. А самыя жудасныя і гідкія рэпрэсіі былі супраць людзей, якія не былі вядомымі. Мы называлі іх андрашы. Гэта былі людзі з андэграўнду. Напрыклад, Чарлі Соўкуп, які жыў пад Прагай, аднойчы быў са сваімі дзецьмі на лецішчы ў знаёмага Ладзі Ліса, таксама хартыста, і туды прыехала паліцыя ў гэта вельмі глухое месца. І збіла Чарлі на вачах у дзяцей. Гэта было сапраўды жудасна. На маю сяброўку Зіну Фройндаву напалі ў яе дома. Таксама жахліва. Уночы нехта пазваніў у дзверы, яна спытала, хто там. Яна была адна дома. Голас адказаў: «Іван». Яна была з прасонку і падумала, што гэта быў Іван Іроўс, якога мы называлі вар'ят. Гэта быў не вар'ят, а 3 тайныя, у цывільным, натуральна. Яны сарвалі з яе адзенне, абстрыглі валасы і перарэзалі тэлефоны, каб яна не магла тэлефанаваць. Выключылі святло, і ўсё выглядала так, што яны яе згвалцяць. Гэтага не адбылося.
Але гэта было жахліва. Яе білі, гэта было вельмі прыніжальна. Тады сябра пераканаў яе эміграваць. Некалькі разоў па дарозе на працу на яе нападалі незнаёмыя, кідалі ў яе камяні. A dokonce se jí ještě stalo to bylo snad nejstrašnější, že Аднойчы яе адправілі ў венералагічны дыспансер, як прастытутку. Jakože je prostitutka. Гэта было сапраўды жудасна. To bylo fakt odporné. Nebo se jednou stalo, taky to jsem byla А sama яшчэ s dětma. аднойчы здарылася. Я была адна з дзецьмі, прыйшла паліцыя. Я спыталася, хто там, і не адчыніла. Яны сказалі, што гэта дзяржбяспека, патрабавалі адчыніць. Я сказала, што не адчыню, бо я адна з дзецьмі. A oni se rozeběhli. Яны разагналіся, 4 мужчын, і выбілі дзверы. Я не разумею, як яны гэта зрабілі, бо ў кватэрах на Вінаградах, дзе мы жылі, старыя высачэзныя дзверы на петлях. Ім нейкім чынам удалося выбіць дзверы. І мае дзеці падышлі да мяне з дзіцячымі валізачкамі, у якія яны паклалі зубную пасту і плюшавыя цацкі, бо сабраліся ісці ў турму. Але яны толькі прайшліся па кватэры, маўляў, атрымалі паведамленне, што тут былі тэрарысты. І потым сышлі. Яны нас проста пужалі. A ještě jsem chtěla říct, že zase Трэба mi pomohl сказаць, táta. што мне зноў дапамог тата. Перш чым яны трапілі ў сярэдзіну, я тэлефанавала тату. Гэта было пасля нападзення на Зіну. Я сказала тату, што я адна з дзецьмі і што мне страшна. І ён сказаў, не бойся, я ўжо тэлефаную ў «Голас Амерыкі», «Радыё Свабода», людзям з камітэта абароны ахвяраў несправядлівага пераследу. З дзецьмі яны табе нічога не зробяць. Мне сапраўды нічога не зрабілі. Яны толькі ўзялі пашпарт і сказалі, каб я па яго прыйшла. Гэта скончылася яшчэ адным допытам. З таго, што мне вядома, самае страшнае і прыніжальнае здарылася тады з Зінай. Яшчэ я ведаю, што Вера Роўбалава хавала адну жанчыну, якую хацелі пасадзіць, а яна была цяжарная, і ўсё адно. Магу толькі ўявіць, якія паралелі цяпер праводзяць беларусы, якія глядзяць і слухаюць нашу размову. Бо ўсе памятаюць, як затрымлівалі ў 2020 годзе і працягваюць затрымліваць у Беларусі да гэтага часу. Выбіваюць дзверы, прыходзяць, выцягваюць людзей проста з ложку. Не трэба нават нагадваць. І давайце пра добрае, спадарня Яраміла. Ці памятаеце вы гэты дзень перамогі над камунізмам? Што вы тады адчувалі? Што рабілі навокал людзі, якія новыя магчымасці з'явіліся, магчыма, якія былі перашкоды, як мянялася жыццё чэхаў пасля гэтай перамогі? Myslím si, že ta největší Я думаю, што для мяне самая вялікая змена да лепшага палягала ў адкрытасці і правільнай інфармацыі. Дагэтуль, калі па грамадскім тэлебачанні паказваюць навіны, я думаю, якая раскоша ведаць, што адбываецца. Vědět, co se děje. A zrovna tak to platí o periodikách, které vychází, ať už якая выходзіць у інтэрнэце ці на паперы. Papírová média. Гэтым я ніяк не магу насыціцца. Čeho se nemůžu nabažit. Zrovna tak ta možnost Магчымасці ў любы момант замовіць любую кнігу з-за мяжы. Я вельмі цаню тое, што мы ў Еўрасаюзе. Гэта неверагодная ўдача. І я думаю, што Еўрасаюз
паспяхова змяняе, калі не светабачанне насельніцтва, то хаця б нашае заканадаўства. Але myslím, že přece Але jenom мне se здаецца, што змянілася агульная атмасфера. Celkové atmosféře. Za komunismu, když За jste šla po камуністамі, ulici, tak jste калі выйшлі па viděla вуліцы, naštvaný вы бачылі lidi, злых людзей, ženský, змучаных жанчын з торбамі, s taškama, заўчасна састарэлых, сёння předčasně столькі zestárlých. прыгожых жанчын, Dneska vidíte takových 50, hezkých 60-гадовых, ženských i v 50, мне 60, 75. 75. A když třeba přijdu do Калі obchodu, я прыходжу ў tak když краму, se na mě usměje a je касірка milá ці paní прадавачка мне pokladní nebo усміхаецца, prodavačka, для tak мяне to je гэта pro такая mě tak радасць. prýma Раней událost a гэтага to сапраўды dřív не было. opravdu nebylo. Нават Dokonce i чыноўніцы ды úřednice чыноўнікі, bývají, a але úředníci, часцей ale spíš чыноўніцы úřednice бываюць bývají мілыя příjemné і a snaží стараюцца se дапамагчы. vám pomoci. To, co je v současné situaci, nebo v tom vývoji Тое, што po пасля roce 89 года было рызыкай co je ці нават rizikem, негатыўным anebo аспектам, dokonce negativní, гэта вялізная je засяроджанасць на strašně матэрыяльных velký рэчах, soustředění на матэрыяльным věci забеспячэнні. materiální, na materiální zajištění. Ty lidé, myslím si, že to Я не není думаю, možná што jenom гэта специфіка specifikum Чэхіі, česká, але тут гэта ale je to tady больш silnější, відаць, protože, таму jak што, jsem як říkala, я ўжо казала, předtím nebylo nic. раней не было Olga нічога. Havlová dokonce pořádala Olga kdysi, Гаўлава nevím, нават jestli to калісьці víte, demonstraci арганізавала дэманстрацыю. Не ведаю, ці kvůli tomu, вядома že вам пра nebyly гэта. Праз тое, што dostání, немагчыма было dámské набыць hygienické жаночыя vložky. гігіенічныя Nebo пракладкі туалетní або papír. туалетную паперу. Ale teď každá rodina, třeba Але v Praze цяпер у кожнай musí, сям'і ў každá Празе, rodina напрыклад, dvě па 2 auta, машыны, protože таму што колькасць počet registrovaných рэгістраваных automobilů аўтамабіляў v у Praze Празе odpovídá populaci адпавядае Prahy. To папуляцыі, znamená, včetně уключна з miminek, немаўлятамі, хворымі, nemocných, старымі. starců. Гэта To значыць, znamená, што že v ў každej кожнай rodině сям'і не менш за jsou 2 minimálně машыны, dvě auta, dvě 2 televize. тэлевізары. Každý má počítač, У samozřejmě, кожнага že ёсць se кампутар. nám žije hůř, ale Вядома, když to нашае srovnám жыццё пагоршылася. s Але калі Ukrajinou, s параўнаць гэта Běloruskem, з Украінай, s Беларусю, Gruzí, kde jsem byla Грузіяй, nedávno. дзе я A to už нядаўна vůbec была, nemluvím o většině не кажучи světa, пра большасць kde света, lidi živoří. дзе людзі жывуць у Tak галечы. opravdu ta potřeba se Гэтая zajistit a патрэба mít pořád víc забяспечыць a сябе víc і мець toho больш і materiálního, больш to je mi матэрыяльных hnusný. рэчаў, мне A někdy si агіднае. říkáme s kamarády, Часам мы з dizidenty, сябрамі-дысідэнтамі To жартуем. было благо. Як раней было файна. Немели У нас сменіць. нічога не было, не Неmuseli трэба sme si было выбіраць выбіраць 14 з 14 йогуртаў. Гаспадарня Яраміла, я бачу, што вось ваша гісторыя гэта прыклад гісторыі даволі моцнай жанчыны, якая, нягледзячы на ніякія перашкоды, яна працягвае змагацца за лепшае жыццё і будучыню для сябе, сваіх блізкіх, сваіх дзяцей, так для свайго народа. Але я разумею, што нават у самых моцных людзей, жанчын, бываюць трудные моменты, калі хочацца опусціць рукі. Скажыце, калі ласка, што вы маглі пажадаць беларускім жанчынам, беларусам, якія нас сёння глядзяць ды слухаюць, як можна сабе падтрымаць у такіх ситуациях? Já si myslím, že bychom Я se spíš думаю, měli my učit od што нам варта běloruských павучыцца žen, ў беларускіх жанчын, prosazovat to, як co прасоўваць potřebuje тое, společnost a to, што co патрэбна potřebujeme my. грамадству і што патрэбна Ale нам. myslím si, že k Ale tomu, aby, по-моему, Для таго, каб aby ženy жанчыны маглі чагосьці mohly něčeho дасягнуць, docílit, nebo або хто заўгодна, якія заўгодна групы ці асобныя людзі маглі чагосьці дасягнуць, трэба трымацца разам і шмат размаўляць пра тое, што не працуе, што працуе, і імкнуцца ўсталяваць сувязі не толькі паміж жанчынамі,
але і з усімі астатнімі групамі. Мы прыйшлі да таго, што не існуе адной канкрэтнай праблемы, бо ўсё ўзаемазвязана. Вядома, калі чалавек хоча чагосьці дасягнуць, трэба на гэтым засяродзіцца. Але карысна ведаць і пра тое, што робяць астатнія. І як гэта звязана з тым, што робім мы. А яшчэ вельмі важнае цярпенне. У 89-м годзе з нас усе смяяліся, калі мы казалі, што тут немагчыма дыхаць. Спецыялісты нам казалі, едьце на вёску. Мы казалі, добра, але мы хочам жыць тут. Да таго ж, на вёсцы ўзімку яшчэ горш, чым у горадзе. І за гэтыя 30 гадоў сітуацыя, якая нас не задавальняла, значна змянілася. Навакольнае асяроддзе, акрамя парніковых газаў, на лепшым узроўні. Але галоўнае, нас больш не лічаць нейкімі дурніцамі, якія мусяць стаяць ля пліты і карміць дзяцей. Цяпер да нас нават звяртаюцца як да экспертаў або чыноўнікі, якія займаюцца транспартам, кажуць, мы не можам гэтага зрабіць. Пражскія маці будуць супраць. Мы зрабіліся аўтарытэтам і нікому не замінае, што ў галіне транспарту, дзе большасць гэта мужчыны, мы маем даволі ключавое права голасу, прынамсі у Празе. Chce to trpělivost. Таму, як кажа чэшская прымаўка, jak se říká zase v českém přísloví, далёка s trpělivostí nejdál dojdeš. Дзякуй вялікі. Вось і на такой ноце мы бадай і скончым сённяшнюю нашу размову. Я нагадаю, што мы працавалі для вас сёння з Прагі, з інстытута, скаўскага інстытута, з самага цэнтра Прагі. Для вас працавала Марыя Вайтовіч. Маёй сённяшняй суразмоўніцай была актывістка, падпісанка Хартыі 77, гаспадарня Ярміла Йонова. Вялікі дзякуй, Ярміла, за вашу размову, за ваш расказ. Яшчэ сустрэнемся. Дзякуй. Děkuji.